Вось ці памятаеце вы, паважанае панство, шекспіраўскую знакамітую гісторыю пра караля Ліра. Ну, пра таго караля, якога дачкі з хаты выгналі. Дык вось кажу, што ў нас на Гарадзеншчыне ў адной вёсачцы адбылася амаль такая ж падзея. І, магчыма, можа, Шекспір гэта яе пачуў і толькі памяняў месца дзеяння, ну і, вядома, імёны. І я падумаў, трэба мне заехаць вось у тую вёсачку, дзе гэта ўсё адбывалася, і пачуць гэтую гісторыю на свае ўласныя вушы і пабачыць гэтую вёсачку на свае светлыя вочы. Дзень добры, панове! Вёска Варона, а знаходзіцца яна ў Астравецкім раёне Гродзенскай вобласці. Былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, назова, кажуць, гэтай вёскі паходзіць ад птушкі. Ну, звычайна чорная птушкі, кажу, так лятае тут навокал і крычыць «Кар, кар!» Варона завецца. Ну, але навукоўцы не згаджаюцца. Навукоўцы кажуць, што назова гэтай вось вёскі паходзіць ад слова «ворны» ці «вораны». Гэта значыць, што тут было шмат воранай зямлі, ну, дзе можна было яе пахаць, ды жыта сеяць. Вось, паважаны, а яшчэ адзін навуковец сказаў, што мусіць, кажа, назова гэтай вёскі паходзіць ад слова «вароўны», што азначае ахоўнік. Вось. Ну, але мы, паважанае панства, сюды вось прыйшлі не дзеля таго, каб разгадаць гісторыю паходжання вёскі, а каб разгадаць нашу шекспіраўскую гэтую гісторыю. Ну, дык што, наперад. Колись, панове, ніякіх межаў не было. Хочаш едь у Францыю, хочаш едь у Англію. Гэта не тое, што зараз панарабілі візаў, шангенаў. Вось тут мяжу зрабілі, ужо ў Вільню не патрапіць, у сталіцу нашу былую. А коли жа, панове, ніякай межы тут не было, едь бери, хочаш у Вільню, хочаш вось у Друскенінкі. Нашы гарады, панове. А зараз мяжа. І праз гэту мяжу без праблем хіба такі Варона пераляцець зараз можа. А коли жа, паважаныя, вось гэта вся тэрыторыя да самай Вільні спакон веку звалася Віленскім краем. Гістарычная даведка. Віленскі край. Назва зямель паўночна-заходняй Беларусі і паўднёва-ўсходняй Літвы. Вядома яшчэ з канца першага тысячагоддзя, калі продкамі сучасных беларусаў крывічамі была заснавана старажытная Вільня, што насіла першапачатковую назву Крыўгарад. Упершыню Віленшчына узгадваецца ў летапісе ад 1128 года, калі Мсціслаў, князь кіеўскі, напаў на землі крывічоў і жыхары Вільні выбралі сваім князем Расціслава Рагвалодавіча, унука знакамітага полацкага князя Усяслава Чарадзея. У часы Вялікага княства Літоўска Віленскі край быў адным з самых развітых рэгіёнаў. Выхадцы з яго паўплывалі на лёс сённяшняй Беларусі. Тут жылі і працавалі Францыск Скарына, Леў Сапега, Лаўрэнцій Зізаній, Кастусь Каліноўскі, браты Іван і Антон Вуцкевічы, Вацлаў Ластоўскі ды многія іншыя. У сярэдзіне 1920 года польска-беларускія дывізіі на чале з генералам Люцыянам Жалігоўскім захапілі Вільню і Віленскі край, дзе была ўтворана так званая Рэспубліка Сярэдняя Літва. 20 лютага 1922 года былі праведзены выбары, і ў выніку іх Віленшчына далучылася да Польшчы.
19 вересня 1939 года былы Віленскі край заняла Чырвоная армія. Большая частка яго з Вільняй была перададзена Літве. А ўся вось гэта наша, панове, шекспіраўская гісторыя пачалася яшчэ аж на самом пачатку 16 стагоддзя. Калі наш вялікі князь Жыгімонт, значыцца стары, падараваў вось гэты ўсе ворныя землі Войцэху Чыжу. Ну, Войцэх Чыж тут пасяліўся, значыць, разам са сваёй жонкай Марыляй, і нажылі яны тут сабе 4 сыночкі. Ну, а там Войцэх Чыж памёр, і ўсё гэта засталося ягонай жонцы Марылі. Ну, а Марыля глядзіць на хлапцоў, хлопцы падраслі, ну, думаю, падзялюся паміж сваімі хлопчыкамі, а сынулі маі ўжо даглядзяць мяне да старасці, не выганяць жа старую з хаты. Ну, атрымалася так і ў караля таго лірыкі, падумаў, што дачкі яго даглядзяць яго да старасці. Падзяліла пані Марыля вось зямлю тут у Вароне паміж хлапцамі сваімі, ну і сабе невялічкі кавалачак тут пакінула. Ну, думаю, пажыву я пакуль на гэтай зямельцы, там ужо пайду да сыночкаў, ну і гэту зямельку ўжо ім аддам. Ну, але сыны незадаволены засталіся тым, значыцца, як маці падзяліла зямельку, значыцца, паміж імі. Адзін кажа, у мяне тут груд, а ты кажа, у мяне нізіна, а трэці кажа, а у мяне тут зусім балота нейка, чацвёрты кажа, у мяне лесам парасло ўсё, а маці гавораць сабе, вось добры кавалачак зямелькі прыхапіла, глянь ты якая. І пачалі думаць гэтыя сыны, як у маці зямельку гэтую адабраць. Ну і вось сабраліся гэтыя, значыцца, 4 сыны, і вось неяк так зімнім ранкам такім халодным прыехалі сюды ў Варону. Да маці, кажуць, выходзь, старая, з хаты, а то людзей пазабіваем усіх тваіх, аддавай зямлю нам і ідзі куды хочаш самая. Вось так, маці тая ў плач, хлопчыкі, сыночкі, што ж вы робіце? Так, кажуць, ідзі адсюль і зямлю нам аддавай, раз ты падзяліла так паміж намі гэтую землю. Ну і што ты зробіш? І пайшла маці з хаты, пайшла да суддзі, кажа, пан суддзя, вось такая справа, сыны з хаты мяне выгналі, але і суддзя дапамагчы нічым ёй не змог. І, кажуць, хадзіла гэтая маці, старая пані Марыля, па чужых кутах, па людзях начавала, і толькі пазней уже адзін сын, вось Станіслаў, неяк так над маці зжаліўся, ну і вось узяў да сябе старую маці, яна, кажуць, яго дажывала свой век. Ну і гэты Станіслаў Чыж і стаў далей уладарыць вось гэтай вось Варонаю. І вось гэтая гісторыя, паважанае панства, як сыны сваю родную маці з хаты выгналі ды зямлю адабралі, абляцела ўсё вялікае княства літоўскае і не толькі. Гаварылі аб гэтай гісторыі ўскрозь. Ну, а коли ж вось паміж намі, паміж вялікім княствам літоўскім і Брытаніяй добрыя, хорошыя адносіны былі. Ну і нашыя шляхцічы часцяком бывалі там пры каралеўскім двары. Ну і можа з нашых шляхцічаў, хто гэтую гісторыю, вось яка адбылася ў Вароне, і распавёў гэтую гісторыю дзесь. Ну, а Шекспір яе пачуў, ды перарабіў на свой лад. А што, панове, можа быць і так, свет вялікі. Вось вельмі шмат, паважанае панства, вось гэтая вёсачка Варона хавае ў сабе розных таямніц, вось і нераскрытых розныя гісторыі. Вось да сённяшняга дня ніхто не можа дакладна сказаць, хто і калі пабудаваў у Вароне вось гэты касцёл святога Юрія. Кажуць, блытаніна з-за таго, што ў 16 стагоддзі вось Варону, вось гэту вёску, часта называлі не Варона, а Варняны. Ну так як завуць вось суседнюю вёску, яка тут недалёка ў 3 кіламетрах Варняны. І наогул, кажуць, на Астравеччыне колісь было аж 3 вёскі Варняны. Ну, а назоў вось гэтая Варона вось замацавалася за гэтай вёскай толькі ў другой палове 17 стагоддзя. І вось за гэтага, паважанае панства, гісторыя пабудоўваць гэта касцёла святога Юрія поўна розных такіх супярэчнасцяў.
Дык вось па адной з версій, паважанае панства, вось гэты касцёл будаваўся не як касцёл, а будаваўся кальвінійскі збор, ну як пратэстанцкая царква. І пабудавалі гэтую пратэстанцкую царкву, кажа, тут вось на гары, над возерам, яшчэ аж у 17 стагоддзі. І гэтаму храму ўжо больш за 300 гадоў. Праўда, за савецкім часам вось храм гэты быў разбураны, тут стаялі адны сцены. І вось толькі дзякуючы намаганням мясцовых парафіян і ксяндзу Здзіславу Пікуле храм аднавілі, і ён ось дзейнічае і па сённяшні дзень. Я вам хочу сказаць, паважанае панства, што ў 17 стагоддзі, калі тут была пабудаваная пратэстанцкая царква, то на Астравеччыне тады было вельмі шмат кальвінійскіх збораў, пратэстанцкіх цэркваў. І вось мясцовая шляхта вельмі тады падтрымлівала рэфарматарскі рух. Гістарычная даведка рэфармацыя ад лацінскага слова рэфармацыё пераўтварэнне, выпраўленне. Шырокі і грамадскі рэлігійны рух, які пачаўся з дзейнасці Яна Гуса ў Чэхіі і Марціна Лютера ў Нямеччыне. Ён узнік як пратэст, адсюль яго другі назоў пратэстанцтва. Супраць каталіцкага касцёла, перадусім масавага продажу індульгенцыяў, маральнай разбэшчанасці іерархаў касцёла, неапраўдана жорсткай царкоўнай дысцыпліны, строгай падпарадкаванасці папу рымскому. У 16 стагоддзі рэфармацыйнае вучэнне ахапіла шырокія грамадскія колы. Найбольш распаўсюджанымі плынямі пратэстантызму ў Вялікім княстве літоўскім былі кальвінізм і лютэранства. Пратэстантамі былі многія дзяржаўныя і палітычныя дзеячы, багасловы, філосафы, пісьменнікі: Мікалай Радзівіл Чорны, Астафій Валовіч, Леў Сапега, Сымон Будны, Васіль Цяпінскі, Саламон Рысінскі ды шмат іншых. Рэфарматары збудавалі блізу 250 кальвінісцкіх збораў і лютэранскіх цэркваў. Заснавалі некалькі дзясяткаў пачатковых школаў у Бярэсці, Несвежы, Лоску, Вільні, Уздзе, Ашмянах, Слуцку і Любчы. Працавалі пратэстанцкія друкарні, дзе на працягу 16-17 стагоддзяў былі надрукаваныя сотні твораў айчынных і замежных аўтараў на беларускай, польскай, лацінскай і грэцкай мовах. Калі, паважанае панства, вось гэты пратэстанцкі збор у Вароне стаў касцёлам святога Юрія, я вам сказаць не магу. Не ведаю, калі гэта адбылося. Вядома толькі, што касцёл святога Юрія быў у Вароне вельмі багаты, яму належала шмат зямлі. А вось тут на возеры возле касцёла, вось якраз на гэтым месцы тут стаяў вадзяны млын калісьці. І млын гэты належаў таксама касцёлу, гэта быў касцёльны млын. Але вось млыну, у адрозненне ад касцёла, пашанцавала меней. Кола яго ўжо не круціць, і ад яго засталіся толькі адны камяні.
Мясцовыя жыхары мне распавядаюць одну такую цікавую сваю мясцовую легенду. Яны гавораць, што падчас паўночнай вайны тут у іх пабываў Пятро I. Быў на Міхалішках, быў у Варня на касцёлах глядзеў, ну і іхні вось разглядаў гэты пратэстанцкі збор. Ды кажуць, што ён тут упершыню пачаставаў бульбу, вось. Таму што ў нас на тыя часы бульба расла ўжо на кожным гародзе, а ў Расеі пра яе яшчэ ніхто не чуў. Гавораць, быццам вось Пётр I з Галандыі бульбу ў Расею прыслаў мяшок, перадаўшы з гэтым, з Меншыкавым. А мясцовыя жыхары кажуць, што ходзіць такая легенда, што быццам ён вось тут упершыню паспытаў бульбу. І мясцовыя жыхары вось тут, мясцовыя варанянцы, гавораць, што калі б не іхняя варона, то расіяне б доўга яшчэ варонай бульбы не смакавалі. Падчас паўстання Тадзеуша Касцюшкі вось тут на Астравеччыне дзейнічалі атрады палкоўніка Якуба Ясінскага, ну так званага рэспубліканца. Якуб Ясінскі, ён марыў пра прагрэсіўныя рэформы, пра адмену прыгоннага права. Якуб Ясінскі марыў, каб народ Рэчы Паспалітай карыстаўся роўнымі правамі. І вось лічыцца, што менавіта тут на Астравеччыне упершыню вось шляхту так моцна падтрымалі сяляне, выйшаўшы на бой з косамі. У 1794 годзе тут ішлі вельмі моцныя баі атрадаў Якуба Ясінскага з царскімі карнікамі палкоўніка Дзеева. Сілы, канешне, былі няроўныя, у паўстанцаў стрэльбы, шаблі ды хлопцы-касінеры. А вось у расейцаў былі гарматы і абучаныя салдаты. Але нягледзячы ні на што, баі тут ішлі па 6 гадзін, і паўстанцы Астравеччын трымалі больш месяца. І тут шмат людзей палегла, і тут загінуў і брат Якуба Ясінскага Язэп Ясінскі. Ну а пазней ужо атрады паўстанцаў адышлі на Вільню. Але тут і па сёння мясцовы люд памятаюць подвиг сваіх дзядоў касінераў і ганарыцца імі. Гістарычная даведка. Якуб Ясінскі нарадзіўся 24 ліпеня 1759 года ў мястэчку Вэнгляў Познанскага воеводства. Вайсковы і палітычны дзяяч, паэт, адзін з кіраўнікоў вызваленчага паўстання 1794 года. У 1783 годзе скончыў кадэцкі корпус у Варшаве, а праз 6 гадоў на загад караля і вялікага князя Станіслава Аўгуста Панятоўска узначаліў корпус інжынераў войска Вялікага княства Літоўска. Падчас вызваленчага паўстання 1794 года сябра найвышэйшай рады Вялікага княства Літоўска і камендант Вільні. 3 траўня 1794 года прызначаны генеральным камандуючым паўстанцкімі войскамі ў Вялікім княстве Літоўскім. У тым самым траўні атрад Ясінскага, большую частку якога складалі беларускія сялянне, разграміў расейцаў пад Ашмянамі. За гэтую перамогу ён атрымаў ад Тадзеуша Касцюшкі званне генерал-лейтенанта. Якуб Ясінскі быў палкім прыхільнікам ідэі вялікай французскай рэвалюцыі. Выступаў за скасаванне прыгону ды ўсталяванне класавай роўнасці. Маючы паэтычныя здольнасці, Ясінскі быў аўтарам патрыятычных твораў, у тым ліку напісаных па-беларуску, якія набылі шырокую папулярнасць у войску пад назвай «Песні беларускіх жаўнераў». За абвінавачанне ў літвінска-беларускім сепаратызме і рэвалюцыйным радыкалізме быў адкліканы з пасады кіраўніка паўстанцкімі войскамі Вялікага княства Літоўска. Генерал-лейтенант Якуб Ясінскі гераічна загінуў падчас абароны Варшавы ад войскаў расейскага фельдмаршала Суворава. Падчас Першай сусветнай вайны вось тут каля Вароны праходзіла лінія фронта. І тут ішлі вельмі моцныя баі, падчас якіх загінула вельмі шмат салдат як рускай, так і нямецкай арміі. І вось тут каля Вароны у полі засталіся помнікі вось гэтай Першай сусветнай вайны.
Ну что ж, пожалуйста, панство, надышоў час развітвацца, так что поспехаў вам, усё самае найлепшае і да пабачэння. Ох, і цяжка ж, я вам скажу, разблытваць гэтыя даўнія старыя гісторыі. Ні табе ніякіх сведкаў не мае, ні табе ніякіх адбіткаў пальцаў, нічога не мае. І мы сёння не ведаем, ці браў Шекспір вось гэты сюжэт з вароны для сваёй п'есы «Кароль Лір», ці не, застаецца ўсё гэта таямніцаю. Ну і добра, паважаныя, што застаецца таямніцай. Не будзем сумаваць, на наш век таямніц яшчэ